і не хапіла літаральна трох галасоў, каб Шушкевіча адправіць в адстаўку. Ну, папросту, чалавек 25 дэпутатаў прыйшлі в авальную залу, яны просто нажрались. І пашлі спаць у гатэль Менск побач. Ну вот пашлюць беларускіх хлопцаў ваяваць в этих расійскіх войнах. На нейтралітэце Беларусі на той момант быў пастаўлены і зараз крыж. Беларусь не магла сказаць: "Да не, мы ўвогуле нейтральная краіна". Не, хлопцы, вы не нейтральная краіна. 90-е forever. Беларусь была нейтральнай дзяржавай. Была да 31 снежня 93 года, калі Станіслаў Шушкевіч, старшыня Верховнага Савета, падпісаў паведамленне, што Беларусь далучылася да сістэмы калектыўнай бяспекі СНД. Ну вось гэтай падзеі папярэднічала даволі драматычная гісторыя. Фактычна ўвесь 93 год, калі мы гаворым пра дэмакратычныя сілы, пра апазіцыю БНФ, быў прысвечаны змаганню супраць уцягвання Беларусі ў сістэму калектыўнай бяспекі. Я нагадаю, што дамова аб калектыўнай бяспецы была падпісана ў Ташкенце ў 92 годзе, тады Беларусь да яе не далучылася, але ў пачатку 93 года, між іншым, дэпутат Александр Лукашэнка прапанаваў унесці ў парадак дня чарговай сесіі пытанне аб далучэнні Беларусі да сістэмы калектыўнай бяспекі. Ну, дзеля справядлівасці трэба сказаць, што не адзін Лукашэнка за гэта выступаў, была даволі магутная група, пачалі дэпутаты-ветэраны, потым далучылася наменклатура, потым перакінуўся на іх бок старшыня камісіі па бяспецы Мечыслаў Грыб, які спачатку быў супраць далучэння, выступаў за нейтралітэт. А вот супраць далучэння планамерна, паслядоўна выступала апазіцыя Беларускага народнага фронта. Тым не менш, вось 9 красавіка 93 года, пасля доўгіх дэбатаў, 188 дэпутатаў Верховнага Савета прагаласавалі за далучэнне. Такім чынам рашэнне было прынята. Паўгады Шушкевіч супраціўляўся гэтаму, але вось яго даціснулі. І ў апошні год, 93 года, ён вось падпісаў гэтую паперу. Де юре можна сказаць, што Беларусь страціла нейтралітэт. Юра, а ці набыла што-небудзь Беларусь, на твой погляд? Ну, Беларусь набыла пэўныя праблемы. З іншага боку, яна не набыла многае, чаго тагды перасцерагаліся. Бо рэальная была перасцярога, што Беларусь будзе ўдзельнічаць у расійскіх войнах, у расійскіх вайсковых авантурах. Тады як бы прэцэдэнтаў асаблівых не было. Была вельмі вострая сітуацыя, скажам, у Таджыкістане, дзе Расія там як бы прысутнічала даволі выразна на адным з бакоў фактычна грамадзянскай вайны. Але і Чечня, і, умоўна кажучы, Крым, і Сірія, ўсё было значна, ну, значна пазней. Але было Прыднестроўе. Але ў той момант рэальна была перасцярога, што калі Беларусь войдзе ў гэты саюз, ну вот пашлюць беларускіх хлопцаў ваяваць в этих расійскіх войнах. Гэтага, дзякаваць Богу, не здарылася. Юра, ну вось сапраўды тады дэпутаты апазіцыі БНФ выступалі і подпісы збіраліся супраць гэтай дамовы аб калектыўнай бяспецы. І адным з галоўных такіх аргументаў было тое, што нашы беларускія хлопцы паедуць ваяваць у так званыя гарачыя кропкі за расійскія інтарэсы. Гэта вось гучала проста ўвесь год, гучала на ўсіх мітынгах народнага фронта, гэта гучала з парламенцкай трыбуны, і тыя, хто выступаў за гэтую ідэю далучэння, там і Мечыслаў Грыб, і іншы Вячаслаў Кебіч, гаварылі: не паедуць, бо гэта як бы супярэчыць рашэнням, ранейшым рашэнням Верховнага Савета. Ну, аргумент БНФ быў той, што ну, калі вось мы падпісваем гэтую дамову, дамова гэта міжнародны акт,
па Канстытуцыі Беларусі міжнародныя дамовы вышэй за Канстытуцыю і вышэй за законы. Такім чынам, ну, засцярога была рэальная. Засцярога была рэальная. Я яшчэ хацеў бы сказаць пра некалькі наступстваў. Ну, наступства, якое можна разглядаць станоўча, хаця тут ёсць таксама развагі. Это тое, што расійская зброя, паводле літары гэтай дамовы, для Беларусі аказваецца танней, чым яна была б, калі б Беларусь не ўваходзіла ў АДКБ. Ну, зброя любой краіне патрэбная. І калі ёсць магчымасць ее купляць танней, то это, у прынцыпе, добра. Інакш трэба будзе траціць нейкія іншыя грошы на гэта. З іншага боку, ну, эта сітуацыя падобна як з энерганосьбітамі і з усім іншым. Што гэтая як бы больш танная зброя, яна і прыманка, але яна і ланцуг. В тым сэнсе, што, ну, калі ёсць танная зброя расейская, чаму не купіць? Навошта тады купляць, я не ведаю, нямецкую, амерыканскую, яна ж даражэй. І таму Беларусь аказваецца прывязанай да расейскага збройнага рынку. 90-е forever. Ну, вось сапраўды, гэты аргумент, што Беларусь будзе купляць расійскую зброю значна танней, чым бы яна не была ў ДКБ, ён гучаў, і гэта так і адбылося. Але я хачу сказаць, што тады, вось, калі абмяркоўвалася на Верховным Савіце, гучаў яшчэ адзін аргумент за далучэнне АДКБ. А менавіта, і прычым ён якраз такі быў галоўным, ён гучаў з вуснаў Кебіча, прэм'ер-міністра, і з вуснаў шмат такіх дэпутатаў, асабліва дырэктараў заводаў там, што гэтая вось сістэма АДКБ дазволіць нам, беларускім прадпрыемствам, так сказаць, беларускім, маўляў, дырэктарамі наказалі, загрузіць заказамі, расійскімі заказамі, не толькі расійскімі, тыя прадпрыемствы, якія працуюць на абаронны комплекс. А трэба сказаць, што сапраўды, вось калі Беларусь называлі зборачным цэхам СССР, дык значная частка, недзе працэнтаў 80 гэтага зборачнага цэха, гэта былі абаронныя прадпрыемствы. Можна назваць, скажам, Эвістер у Віцебску, ці, скажам, Мігом, гэта былі фактычна, ці ВЗЭП, гэта былі фактычна абаронныя прадпрыемствы. І вот я скажу, што з гэтым аргументам, ну, шчыра кажучы, змагацца было даволі цяжка. Так, наконт зброі мы гаварылі, што ну так мы будзем купляць гэтую зброю расійскую, фактычна тады Расія будзе трымаць сваю руку на беларускай арміі, так ці інакш. А вось аргумент супраць гэтай загружанасці, ну, быў толькі адзін, канверсія. Што трэба ісці на канверсію. Адказ на што нам казалі? А, дык вы хочаце, каб на нашых высокатэхналагічных станках, там на цэхах выпускалі нейкія каструлі, прасы, там і штосьці такое яшчэ. Цікава ведаць, што прайшоў час, і праз год тыя ж самыя дырэктары казалі, што мы не маем ніякіх заказаў, нам не даюць заказаў, прадпрыемствы валяцца, яны самі проста пабачылі, што, ну, іх вось не спрацаваў гэты аргумент. Дамову падпісалі, а заказаў няма. І в этом сэнсе сапраўды вот за гэтыя, ну, ўжо колькі, больш за 20 гадоў, канверсія, не канверсія, але адбылася істотная перабудова беларускай эканомікі. Фактычна такое вот сур'ёзнае прадпрыемства, якое сапраўды працуе на расійскі рынак, і дагэтуль як бы расейцы на яго як бы ласяцца, хочуць забраць, Беларусь яго не аддае, тым ЗКТ. Это завод колавых цягачоў, які робіць гэтыя платформы для ядерных ракетаў. Вот. Да, это прадпрыемства працуе, оно заўсёды з замовамі. Але з іншага боку, і самі расейцы, вот это АДКБ, яны як бы не ўспрынялі як вяртанне ў СССР. Яны стварылі вельмі шмат альтэрнатыўных прадпрыемстваў. І в этом сэнсе сказаць, што Беларусь там кліпала, я не ведаю, танкі, нікі, ракеты для Расіі. Калі это і было ў СССР, то зараз ужо не. Зараз Беларусь, калі чым в ВПК і адзначаецца, то это хай-тэкам. А это не як бы не такія вялікія аб'ёмы, это не вялікае жалеза.
Гэта, скажем, военная оптика, гэта системы СПА. Таких, да речи, продает Беларусь не только России, может, навод не столько России. Так что в этом сенсе вот эти советские предприемства, советского кшталту, которые працавали на ВПК СССР, ну, яны и не выжили. По большести яны и не выжили, окромя, вот я кажу, МЗКТ. Сюжет про долучэнне Беларусі ў сістэму калектыўнай бяспекі СНД мае адзін даволі драматычны эпізод. Уласна, эпізодаў было шмат, але вось адзін драматычны прыпаў якраз на сярэдзіну года, калі на адной сесіі Верховнага Савета депутаты, посткамуністы іх можна назваць, ну, прыхільнікі вось гэтага далучэння напалі на старшыню Верховнага Савета Станіслава Шушкевіча, што ён вось не выканаў рашэнне Верховнага Савета, не падпісаў гэтую дамову. Сапраўды Шушкевіч не хацеў яе падпісваць, ён нават выступіў быў, пагражаў дакладні выступіць з ініцыятывай правядзення рэферэндума, і ўсе сацыялагічныя пытанні, ты гэта цудоўна ведаеш, паказвалі, што гэты рэферэндум бо ён выйграў. Але потым, ну, на жаль, як гэта было часам са Станіславам Станіславічам, ці нават не часам, а часта, ён адмовіўся ад гэтай ідэі. Тым не менш, вось Лукашэнка, між іншым, вылучыў гэтую ідэю Шушкевіча в адстаўку, яго падтрымалі Булахаў, іншыя, і пытанне пра адстаўку Шушкевіча было вынесена на сесію. Ну, мы, дэпутаты апазіцыі, змагаліся за яго, выступалі, значыць, потым вырашылі байкатаваць галасаванне. Тым не менш, галасаванне адбылося і не хапіла літаральна трох галасоў, каб Шушкевіча адправіць в адстаўку. А не хапіла таму, што ў дзень галасавання вось гэтыя нашы палітычныя апаненты пачалі святкаваць перамогу да таго, як перамога адбылася. Ну, папросту, чалавек 25 дэпутатаў прыйшлі в авальную залу пад шафе. Яны былі, ну, калі гаварыць так, выпіўшы, а калі ўжываць не парламенцкі выраз, яны проста нажрались. Яны проста былі в умат. І я памятаю, тады Ігар Герменчук выдаў газету «Свабода», было напісана, што п'яныя дэпутаты хацелі зняць Шушкевіча. Многія, хто чыталі гэтую газету, падумалі, што это пераносным сэнсе. Ніякага пераносных сэнсе не было. Сапраўды яны былі ў такім, так сказаць, стане. І вось яны ўжо не дачакаліся некаторыя дэпутаты галасавання і пашлі спаць у гатэль «Менск» побач. Не хапіла ім трох галасоў. Але факт застаецца фактам. Все ж такі вось гэтае далучэнне адбылося да сістэмы калектыўнай бяспецы на нейтралітэце Беларусі. На той момант быў пастаўлены і зараз крыж. Юра, а вось ці ёсць шанцы і якія умовы, на твой погляд, павінны былі быць для таго, каб все ж такі Беларусь і де юре, і де факта вернула сябе, ну, хаця б нейтральны статус? Я не кажу пра далучэнне да НАТО, а хаця б нейтральны статус. Ну, я думаю, што это, для этого павінна быць велізарная, як бы, палітычныя змены. Беларусь павінна стаць зусім іншай. Таму што я хачу сказаць, што вот вяртаючыся да наступстваў, да, што некаторых наступстваў сапраўды не адбылося, якія перасцерагаліся, але як бы эта дамова задала кантэкст вельмі многага таго, што потым было. І як бы прысутнасці Расіі, у тым ліку і вайсковай, причым цікава, што эта прысутнасць, яна як бы не абгрунтоўвалася АДКБ. Наўпрост. Это просто АДКБ задаваў кантэкст. Ну, напрыклад, у 95-м годзе як бы былі легалізаваныя ўжо і заключаны дамовы на 25 гадоў пра расійскія базы. Пра расійскія, ну, іх называюць вайсковыя аб'екты. Ганцавічы, Баранавічы. Невядома, ці былі б яны, калі б не было АДКБ. Потым была створана так званая адзіная вайсковая групоўка ўжо ў 21-м стагоддзі. І зноў жа, ну, это як бы не размещэнне расійскіх войскаў, але это большая інтэграцыя. Тыя ж самыя адзіная сістэма СПА. Это таксама ўсё далёкае рэха,
дамовы аб АДКБ. Не ў тым сэнсе, што там это прапісана ў самой дамове, в тэксце дамовы, але это задавала пэўны кантэкст, это адкрывала такую магчымасць. І в этом сэнсе на кожны такі як бы на кожную прапанову Расіі Беларусь не магла сказаць: "Да не-не, мы ўвогуле нейтральная краіна". Не, хлопцы, вы не нейтральная краіна. А тое, што то ты вот прыгадаў этот імпэт Лукашэнкі, ну, в этом сэнсе можна бачыць пэўную гістарычную іронію, што той самы Лукашэнка, які тады роў даёш АДКБ в 15-м годзе, сказаў на расійскую базу. Какая база? Я нічога не ведаю. Я нічога не падпісаў. Парадокс палягае ў тым, што той чалавек, які тады як бы дамагаўся гэтага супрацоўніцтва, а тут ён сам, ну, ўжо на іншай пасадзе, зразумеў, што ў гэтай справы ёсць свае межы. І інтарэсы Беларусі ўваходзяць у супярэчнасць з вось гэтымі памкненнямі яго самога тады, у 93-м годзе. Так, ну вось, калі падсумоўваць, так, безумоўна, знаходзячыся ў сістэме АДКБ, Беларусь фактычна знаходзіцца ў зоне расійскіх ваенных інтарэсаў, якія вызначаюцца расійскім генштабам, і не толькі тады ў 93-м годзе ўдалося, скажам так, прарасійскім сілам перамагчы дэмакратычныя сілы проста звычайным галасаваннем і ўцягнуць Беларусь у сістэму калектыўнай бяспекі, але я скажу, што вось тое змаганне ўсё ж такі мела і станоўчы вынік. Вось за ўсе гэтыя гады, прайшло ўжо больш як 25 гадоў, так ці інакш, Беларусь не паслала і пры Лукашэнку, это прыпала, не паслала ніводнага салдата ваяваць за чыі то было інтарэсы па-за межы Беларусі. Ўсё ж такі вот тады, што вось гэтая прагаворывалася, што ёсць такая пагроза, гэта засела ў свядомасці і Лукашэнкі, і шмат тых, хто, можа быць, і хацеў бы так зрабіць, але гэта застаецца для іх па сёння чырвонай лініі. Беларускія хлопцы не гінуць за чужыя інтарэсы недзе па-за межамі сваёй бацькаўшчыны. Дзевяностыя forever.